Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё. І сёння у нас так бахвалячыся сваім італьянскім загарам палітычны аглядальнік, аналітык Віталь Цыганкоў. Прывітанне. Я жартую. Тут усё вельмі добрае надвор'е ў Польшчы, у Варшаве. Вон бачыце, я нікуды увогуле са студыі амаль не выходжу, і вон загар такі ж самы, як у Віталя, які зараз у такіх пэўных вакацыях, таму што праграма-то твоя на Белсаце не выходзіць зараз. Ну, просто трэба патлумачыць, што гэта не звязана ніяк з цяперашняй складанай сітуацыі вакол Белсата, а кожнае лета такія аналітычныя публіцыстычныя праграмы, яны не выходзяць, яны сезонныя. Ну так, як заўсёды так бывае, гэта мы тут працуем без выходных, без адпачынкаў і ўсё астатняе, а вот нармальныя людзі, сур'ёзныя эксперты ўсё ж таки ходзяць у адпачынкі і такія вакацыі. Але, Віталь, давай ўсё ж таки да сур'ёзных тэмаў. І ведаеш, я хацеў бы троху вярнуцца ў гісторыю, тым больш, што буквально пэўны час таму у цябе выйшлі на свабодзе некалькі фільмаў, інтэрв'ю, прысвечаныя 30годдзю пры ўладзе Лукашэнкі. Ты аналізаваў тыя вось сітуацыю, як это ўсё адбывалася, сведкі, як там называют? Сведкі Лукашэнкі, да, называліся гэтыя праграмы. Не ўсе я паглядзеў, але ты менш. Мяне ведаеш, што падштурхнула да таго... Твой грэх, што ты не все паглядзеў. Да. Я спадзяюся, што калі я ўсё ж таки выйду ў адпачынак, я займуся і перагляджу гэтыя ўсе праграмы. Я не рабіў адмысловых эфіраў у сябе, бо ўсё ж таки эфір, прамы эфір, гэта не вельмі той фармат, якім можна было б вот так вот аналізаваць тыя падзеі. У цябе лепш атрымалася ў гэтых тваіх інтэрв'ю, фільмах. Але буквально учора вечарам ці сёння раніцай я ўбачыў інтэрв'ю, не інтэрв'ю, а допіс Зянона Станіславовича, які у чарговы раз расказаў про тое, што агентура, 94 год, это была спецаперацыя расійскіх спецслужбаў, якія выставлялі такое пару Кебіча і Лукашенко і гэтак далей, а беларусы паддаліся на гэтую гульню правакацыі расійскіх спецслужб і гэтак далей. Ўсё ж такі, твае высновы у тыя часы, ў 94 годзе, ты быў нейкая немаўля, які нічога не разумеў, ты ўжо мало таго, што быў чалавекам, які усведамляе, мог галасаваць, больш за тое працаваў на Радыё Свабода, наколькі я памятаю, ужо тады. Якія твае ўражанні? Ну, какая тема у нас, сколько, гадзінка ёсць наперадзе, да? Ну, 50 хвілінаў. Не, ты коротко скажы, ўсё ж таки твае высновы. Па-першае, ці было адчуванне, што гэта ўсё гэта бездань, у якую мы зараз патрапілі, вось вынікі гэтага галасавання, то есть ужо тады, потому что шмат хто піша, я адразу зразумеў, як толькі ўбачыў Лукашенко, адразу зразумеў, што ўсё, гамон, бездань і правал. Ну, не так шмат хто піша, людзей таких не шмат, а у меня ёсць как бы, доказы такое заявіць, што я сапраўды, як часам заяўляю, быў першым журналістам, які крытыкаваў Лукашенко адразу пасля яго абрання. То бок я адразу негатыўна да яго ставіўся, даволі радыкальна негатыўна. І тое, што гэта бездань, тут уже, канешне, ніхто не можа так сказаць, што ён это прадбачыў. Я бачыў, што гэта небяспечны і не мой кандыдат, і кандыдат папулісцкі, і кандыдат дыктатарскі, і в сэнсе такімі замашкамі. Але тое, што прабудзе 30 гадоў, канешне, гэта не думаю, што хто-небудзь мог прадбачыць. Нават сам Лукашенко, які, памятаеце, заяўляў, што я буду 13 гадоў, калі ён там адна з першых прэс-канферэнцыяў, это было дастаткова загадкава. Але ты пачаў пытацца, каб мы не забылі, бо у цябе даволі доўгае пытанне было, в якім штук 6 пытанняў, паспрабуем на все іх адказаць. Першае, ці было гэта расійскі след, і ці другое, наколькі можна это ўспрымаць. Я думаю, што скажем, не то, што версія, развагі пра расійскі след, яны абсалютна не перашкаджаюць таму, што такі был стан беларускага грамадства, і, умоўна, скажем, якая б не была моцная там Расія, спецслужбы, паспрабуй яны пастаў, какого-нибудь
в трывалай дэмакратычнай краіне свайго кандыдату іх не атрымаецца. А тое што вось напрыклад гэта даволі настойліва працягвае гэтую думку Віталь Портнікаў, украінскі публіцыст, што тады вот напрыклад як перамаглі в адзін дзень, дарэчы, 10 ліпеня ва ўкраіне Кучма, а у Беларусі Лукашенко, і шавіністычная расійская газета «Правда» выйшла на той момант уже не камуністычная, такая хутчэй шавіністычная, выйшла з загалоўкам «Нашы» з іхняй фатаграфіяй. І вот думка Портнікава, што тады Черномырдин, это прэм'ер-міністр России на той момант, і Ельцин, яны ставілі на Кебіч, як, так сказать, палітычна, ідэйна блізкага, а тады ФСБ, было КДБ СССР, ФСБ России, яшчэ не настолькі моцна, як зараз, але ўжо падымала галаву і шукала себе палітычнае апірышча, і оно поставіла на Лукашенко. І я зусім абсалютна не бачу ў гэтай версіі ніякай канспіралогіі, я бачу гэта абсалютна таким, мне здаецца, поглядам, які мае права на існаванне. Іншая справа, што як бы не старалась там это ФСБ, і пры тым, што сапраўды улада расійская стала на Кебіча, але каб не было адпаведных на той момант настрояў і стану беларускага грамадства, яны б нічога не зрабілі, яны патрапілі ў глебу. То грамадства выбрала чалавека, які адкрыта выступаў там з нейкімі заявамі в розны момант і супраць незалежнасці, там і супраць беларускай мовы, і завяртання СССР, і папулісцкімі заявамі там пра раздам всім халадзільнікі там і гэтак далей. І з такімі, найперш, конечно, антыкарупцыйная тэма, гэта ненавісць да той улады, там, якая існавала Кебіч. Нагадаем, што Кебіч у першым туры набрал 17%, а ў другім 14%. То бок, адсюль вынікае дастаткова лагічна, што ў першым туры там за Лукашенко было, разбудзіце мяне сярод начі, я все эти лічбы памятаю, за Лукашенко было 45, за Кебіча 17, афіцыйныя лічбы, за Пазняка 12,9, за Шушкевича амаль 10, 9,9%. И вот такі был расклад, а в другім туры за Лукашенко 80. То есть что? Элементарная логика и математика нам подсказывает, что в другім туры за Лукашенко голосовали нават значная частка, вот гэтая чвэрць выбаршчыкаў электорату и Пазняка, и Шушкевича. Вот настолько он затлумил голову усім людям, и настолько был стан грамадства денацыялізаванага за доўгія десятигоддзі, скажем, расчараванага гэтымі рэформамі, которые привели до снижения на той момент, безумоўного снижения якасці жыцця, что ён вот подхапил и антиноменклатурную, и значит, анти такую урадовую, и нават в пэўным сэнсе антинациональную идею. Все это змешалось, и хтосьці голосовал за его по одних причинах, хтосьці по іншых, и вынік вот набрал столькі. Добра, тады вот, просто каб закрыть эту тему, прогучала теза, мы неяк так, и я так само лічыў, что выборы 94 года были адзінымі выборамі у незалежнай Беларусі, якія былі сапраўды сумленныя, дзе лічылі галасы і дзе сапраўды змагаліся кандыдаты. Зянон Станіславович сцвярджае, што і тыя выбары не былі сумленныя, там таксама былі фальсіфікацыі, безумоўна, супраць яго. І твоё ўражанне ўсё ж таки даць належнае, што гэты не зараз Зянон Станіславович гэта пачал гаварыць, а гэтыя галасы і гэтыя, скажем, версіі, яны гучаць адразу пасля тых выбараў, толькі нефармальна, а сярод актывістаў і кіраўніцтва БНФ, значит, такая вот версія ёсць, што на самой справе у першым туры Лукашенко ўжо набіраў звыш 50, не 45, а 52-53, а Пазняк выходзіў на другое месца. А Кебіч был ніжэй, ледзь не трэцяе, чацвёртае. І літаральна вот зараз Facebook у меня на этот конт пасля маіх допісаў пра 94 год працягваецца дыскусія, і Сергей Наумчык сказал, што пра гэта даўно сказана і сапраўды, але я паставіў пытанне, пра гэта сказана, але якія доказы? Это только можа быць уражанне вот тых назіральнікаў, это ідзе ад тых назіральнікаў з выбараў, якія тады сапраўды былі, фактычна у БНФ были на кожных участках, и в кожной комиссии были представники оппозиции. Людям, которые, может быть, не памятают 90-е Беларуси, вот дивно это почуть, але тады сапраўды представники розных кандидатов были и в выборчых комиссиях, и плюс назиральниками. И
ясна, што некаторыя назіральнікі маглі бачыць на сваёй акрузе вот несупадзення з іхнімі лічбамі ад лічбаў нейкіх агульных, але ну як это па ўсёй краіне, якія маглі быць фальсіфікацыі, напрыклад, в тых раёнах, якія прагаласавалі в першым туры за Пазняка, это раёны, ну скажем, Віленшчыны, то бок заходняя паўночнай Беларусі, где Пазняк некаторых занял першае месца. Якія фальсіфікацыі маглі быць у Менску, дзе ну прыблізна гэтыя 4 асноўныя кандыдата занялі роўная колькасць, прыблізна па чвэрць кожны, Шушкевіч, Пазняк, Кебіч, Лукашенко, і где, конечно, в кожнай акрузе былі прадстаўнікі апозіцыі. Яны маглі, конечно, быць за Кебіча вот в тых, ну скажем, медвежьих кутках, як кажуць, Гомельскай пераважна, нават не Магілёўскай обласці, бо Магілёўская область таксама масава галасавала за Лукашенко, там найбольшы процент. То бок то, што яны маглі быць так, але ну гэта все не доказана. І калі ну я это чуў першыню тады ў 94 годзе, і чаму ж кажу, вы не пратэставалі, ну раз вы такое даведаліся. Яны кажуць, ну так чого пратэставаць, тады аказвалася, што Лукашенко выйграе в першым жа туры і все, другого тура няма. Ну і таксама это ставіць пытанне, ну альбо вы мелі такія цвёрдыя доказы, чаму ж вы не пратэставалі тады, альбо ну тады чаму яны решили, што лепш другі тур, бо ў другім туры БНФ меў спадзяванне, што можна неяк адмяніць гэты другі тур. Яны, як мы ведаем са спамінаў таго ж Сергея Наумчыка, выходзілі на Кебіча, штосьці такое зрабіць там, ну все это было, дарэчы, не дэмакратычна. Тады все-таки, ну скажем, гэта была ну больш-менш дэмакратычная абстаноўка і Беларусі, і в России. Гэта все выглядало даволі дзіка, як то адмяніць другі тур, калі нейкі кандыдат набрал 45%. Вот. То бок я ведаю гэтую ідэю, што фальсіфікацыі былі, але ну на жаль, ну ніхто тады, хаця это было лёгка, не сабрал гэтых доказаў, не стал з гэтым выходзіць. І вот аргумент был, што калі б мы з гэтым выйшлі, то Лукашенко перамог бы ўжо у першым. Ну так тады гэтыя фальсіфікацыі былі фактычна, ну перш за ўсё супраць Лукашэнкі выходзіць, бо ён набіраў 52-53, пра што сцвярджае зараз БНФ. Ну так у чым тады сэнс фальсіфікацыі? Яны не дапамаглі, так сказать, роўна ні Кебічу, ні Пазняку. Добра, давай тады ад гісторыі вернемся да дня сённяшняга. І такая дзіўная паралель у мяне ў галаве нарадзілася з Лукашэнкі, які заяўляе пра тое, што там ён сыдзе з пасады толькі калі беларускі народ яго пра гэта яму скажа. Беларускі народ, правда, сказаў, але сінія пальцы такі счапіліся на аўтамаце, а не расшчапіліся з рукаў. І тут твоя любимая тэма выбары ў ЗША. І тут выходзіць спадар Байден, феміністкі. Гэта так, это наперадзе. Спадар Байден і кажа: ну я здымуся з выбараў, калі Бог мне пра гэта скажа. Я так думаю, все-таки Бог вышэй за беларускі народ, мне здаецца, правда ж? Інстанцыя больш сур'ёзная. Не, это як паглядзець, понимаешь, ўсё ж таки народ, ён можа быць і как бы боска, а калі гэта боскі народ? Ну, на самой справе, канешне, гэта все сумна, асабліва, напэўна, сумна для тых, хто ну неяк эмацыйна прывязаны да там Байдена ці там дэмакратычнай партыі. І ну ведаеце, я думаю, ты задаш пытанне, ну што гэтыя всякія агаворкі, ну нейкія ляпы, яны ну гэта таксама, да. Канцэнтрацыя просто неверагодная, і так супала, што пачалося это все з тых дэбатаў з Трампам, дзе ён выглядаў не вельмі упэўнена, скажем мягка, і самая яркая цытата, пры тым, што вся дэмакратычная, ну прабайденаўская прэса, якая падтрымлівае дэмакратычную партыю, афіцыйна падтрымлівае, яна просто в шоку была, і яна пісала про то, што ён ну просто знеславіўся на гэтых дэбатах. А самае смешнае было, калі ён там ну что-то кажа про медицину і ну пачынае ўжо, ну скажем так, згубіў думку і в конце кажа, ну это самое зараз популярно в ютубах, там в твиттере, и в конце кажа: we beat Medicare, мы перемогли, мы побили вот эту систему медицинской страховки, якая называется Medicare. И Трамп одразу ему дает слово, он так просто в шоку от радости, что ему, так сказать, вот она, пошла карта, и он кажа: да, они заломали эту Medicare, они все разловили, все разломали. То бок он что-то хотел сказать, что мы, как тлумачить уже, что мы перемогли Big Pharma, вот это так званую
званыя, значыць, вялікія карпорацыі, якія загадваюць, ну, скажем, ценамі на лекі, вырабляюць лекі. Ну, а вот гаварылся так. Ну, а то, што было вот літаральна за апошні дзень, ну, просто канцэнтрацыя павялічылася, калі две агаворкі, я думаю, нашы гледачы, слухачы не все ведаюць, так я скажу, яны зараз пачнуць цікавіцца в твиттерах, ютубах. Першая агаворка, калі ён, прадстаўляючы Зеленского, ну, это самое, конечно, шокирующее, сказал, вот, президент Путин. И Зеленский такой, и все такое. А Байден так само про секунду загадался, что он оговорился, и он кажет, ну, президент Путин это тот, кого мы повинны перемогчи, это диктатор, которого вот наш гость, президент Зеленский, переможет. Ну, как бы, а потом знал праз пару гадзін он выступая и кажет, я там вице-президента там беру Трампа поблытал с Гаррис. Ну, карацей, ну, все это сапраўды можна сцібацца, але ўжо как бы, ну, сапраўды гэта не справа палітолага, але справа палітолага казаць пра то, якое это аказвае ўплыў на амерыканскае грамадства. І задоўга да ўсіх гэтых апошніх агаворак ужо месяц пару назад сацыялагічныя даследаванні паказвалі, што в раёне 65-70% амерыканцаў заяўляюць, што так іх клапоціць ментальны стан Байдена, ці ён здольны выконваць свае прэзідэнцкія абавязкі. При гэтым, сярод 65-70 разумеем, што ёсць значная частка прыхільнікаў дэмакратычнай партыі, і там пад 40-50% прыхільнікі дэмакратаў кажуць, што так, нам здаецца, што ён не зусім падыходзіць да вот этой ролі, менавіта за ўзросту і ментальна, што ўзрост становіцца праблемай. Пры тым, што, ну, ўзрост, бачым, у Трампа з Байденам не моцнае адрозненне, падскажы, 3-4 гады, по-моему, 3 гады дакладна, 78 и 8, вот, и але, ну, чисто знешне, чисто по выступах, ну, как-то неважно от наших политичных симпатий. Я думаю, любой человек объективно, не объективно признает, что Трамп, ну, выглядае больш жвава, больш паслядоўна яго актыўна мова ідзе, это ўжо іншая справа, што ён кажа там, наколькі это правильно ці не, але чисто вот з пункту гледжання ментальных, скажем, сваіх здольнасцяў, ну, Трамп, безумоўна, выглядае нармальным человеком, які здольны, так сказать, выконваць гэтую працу. Байден так не выглядае. І зараз, вот літаральна я клікнуў на одну навіну, букмекеры, што таксама паказнік, калі, ну, нейкі момант яшчэ там у красавіку, маі, траўні, у чэрвені мелі прыблізна роўныя шансы у Трампа і Байдена на пераабранне, трошкі у Трампа было вышэй, там, напрыклад, у Трампа 1,7, у Байдена там 2, то цяпер вот за пару гэтых тыдняў Байден 6-1. То бок, калі падзяліць 100 на 6, прыблізна 15-16% верагоднасці, што ён стане прэзідэнтам. А астатняе, значыць, ну, то 6, это вялікія ставкі, маецца на ўвазе, што букмекер лічыць толькі 15-16% верагоднасці, што ён можа перамагчы. І гэта, ну, вельмі радыкальна, што адбылося за пару дзён, і гэта за пару тыдняў. І зараз мы бачым, дзень за днём паступаюць розныя паведамленні пра тое, што хтосьці з яркіх там актораў ці прадстаўнікоў шоу-бізнеса, Клуні заявляе, что так, я поглядел на его живьем, это той самый Байден, который был подчас дебатов с Трампом, да, и он таки самый, ну, скажем, не вельмі выразны, и трэба задуматься, частка демократичных уже политиков, маецца на ўвазе конгрессмены, сенаторы заявляют, что он повинен ісці, и, ну, гэта ситуация такая уже не на ўзроўні, так сказать, высмеивания в прессе, а на ўзроўні прыняцця рашэнняў. И, калі ты сказал про Бога, ну, раней писала американская пресса, что больше за все там как бы уплыў маюць яго сям'я, маецца на ўвазе жонка і сестра, і вот гэтыя людзі, якія так могуць пераканаць яго, ну, сысці. Але, ну, гэта не так все просто, сышоў, а што? Ну, і ясна, што там некалькі, конечно, варыянтаў, но самы верагодны, што віцэ-прэзідэнтка Каміла Харріс будзе. І многіх гэта, скажем, еще больш палохае. На такая, ну, я не ведаю, за што ее так не любяць там, умовно скажем, консерваторы. Я бачу некие клипы, где она, ну, так себе даволі весёла, адвольна паводзіць там, вот ее называюць лесні там с падлеткавай свядомасцю. То бок мы пра яе мала што можам сказаць як пра палітыка вот уласна. За гэтыя гады, ну, такая роля і функцыя віцэ-прэзідэнта, віцэ-прэзідэнткі, што яна, ну, больш падтрымлівала свайго шэфа там прэзідэнта, але сама не так уж часта там выказвала свае стратэгічныя пазіцыі. Я вот не зусім ведаю чаго, але чаго я можна чакаць в палітычным сэнсе. Ну,
але відавочна будзе, што калі все-таки будзе працягвацца ціск на Байдена, ён будзе нарастаць. Спачатку гэтыя кандыдаты, потым спонсары. Байден уже рыкнул на іх, сказал, што я там не знаю хто, бог ці хто павінен прымаць рашэнне, ну не гэтыя там грашовыя мяшкі, не гэтыя, скажем, мільярдэры, которые тут будуць рашаць за амерыканскі народ. Ну а хто будзе рашаць? Ну і вось сям'я будзе вырашаць. Але ну калі так будзе працягвацца падзенне яго рэйтынга, ён нічога не зробіць, што магло б, ну скажем, это развернуць, то гэты ціск будзе нарастаць. І яшчэ одна рэпліка цікавая, што вот сялякія выбары ўвесь час адбываюцца, калі сачыць там больш за амерыканскім жыццём, это все не трапляе асабліва прэсу, маецца на увазе в розных там акругах, пастаянна да выбары там в Конгресс там и на мясцовом уровне, и агульная идея, что вот таких ну так званых штатах, якія хістаюцца, самые важные штаты, мы ведаем, что в Америце вот на выборах вот этой 8-10 вот так званых штатов, якія хістаюцца, будуць вырашаць вынікі выбораў, бо умоўная Юта, умоўная скажем Аризона заўсёды прагаласуе за рэспубліканцаў, умоўная Каліфорнія і Нью-Джерси, Нью-Йорк заўсёды прагаласуе за дэмакратаў. А вот в сярэдзіне там вот ёсць штатаў 10, якія могуць і так. Вот только за іх і варта змагацца. Астатні можна там ввогуле нічого не рабіць. Там уже нічога не зменіш на бліжэйшыя, так сказать, десятгоддзі. Яны прагаласуюць за сваіх там по 70-60% толькі за сваіх. Альбо чырвоны штат, альбо сіні штат. Вось. Так вот таких штатах, якія хістаюцца, адбываюцца выбары, і там пераважна перамагаюць дэмакраты. І вось пра што кажуць амерыканскія аналітыкі, што на сёння повестка дэмакратычнай ввогуле партыі, в адрозненне ад этих заскокаў ну, рэспубліканцаў-кансерватараў, там, што з абортамі, там, то занадта кансерватыўных, то повестка дэмакратаў, яна прымае большую падтрымку амерыканскага насельніцтва, што паказвае сацыялогія і нейкія выбары. Але вот уласна фігура Байдена, яна, ну, его персональны рейтинг намного ніжэй, чым рейтинг дэмакратычнай партыі, дэмакратычных кандыдатаў і ввогуле дэмакратычных падыходаў повесткі дня. І гэта праблема. Калі яны ўбачаць, што гэта ўжо не там с Трампом не 1-2% розніцы, а будзе уже 5-6-7, я думаю, яны его даціснуць і прымусяць ісці. І тады мы вяртаемся до нашага рэгіёна, але праз тую ж самую сітуацыю на выбарах у ЗША. Я бачыў інфармацыю про тое, што і вот у нас зараз наша глядачка под нікам Матахары пытаецца, як наконт таго, што Орбан сустрэўся з Трампам, а не з Байденам. Ну і тут мы прыгадываем Трампа, які колькі разоў казаў, што я там типа закончу вайну России і Украіны там за 3 дні, умоўна кажучы. І я угадаю гэтую ноту. Да, і выбачайце, голуб мира Орбан, які тут ездзіць па свеце, і зараз яны два гэтых міратворцы спалучыліся. І тут зараз не про тое, что там чаму з Трампом, а не з Байденам, а про тое, что калі верагоднасць перамогі Трампа ўзрастае, вось як это можа паўплываць ўсё ж таки на наш рэгіён. Верыш ты у заявы я тут паміру і усталюю мір у гэтым рэгіёне і спыню Россию? Ну, я лічу, што ён будзе спрабаваць это рабіць. І вось цікавы, недавно был артыкул нават такой, ну, про дэмакратычнай прэсе, але про Трампа там больш крытычна, і сярод іншага, ну, все-таки яны адзначалі, што ён радыкальна, в адрозненне ад іншых там амерыканскіх прэзідэнтаў, баіцца вайны. Это было так сказано в такім негатыўным сэнсе, але ну сапраўды прыхільнікі Трампа часам гавораць про тое, што ён адзін амерыканскі прэзідэнт, пры якім не было ніякіх войнаў. Вось Америка нікуды не влезла ні які канфлікт. І пералічваецца там, што было, ну, ад Клінтона да Абамы, там все это ад там Югославии, до Афганистана, Ирака, вось, а Сирия потом, а вот при Трампе не было ничего. И ён, як вот бізнесмен, як чалавек цынічны, ён будзе срабаваць. І, ну, іншая справа, што ці нас всіх это, ну, скажем, умоўна, украінцаў, там тых же больш можа радаваць, паколькі, ну, гэта з яго цынічнасцю, а она в тым яшчэ палягае, што ён не будзе абапірацца на нейкія, ну, скажем, ідэйныя і маральныя матывы, ён іх проста адкіне. І да, ён будзе срабаваць,
заключыць нейкі мір. Ну, ці будзе гэты мір, які там свой час заключілі в Мюнхене там знакаміты Чемберлен, да, і пасля чаго развязалі руку Гітлеру. Многія задаюцца гэтым пытаннем, што гэта можа быць мір на ганебных для Украіны і Захаду умовах, вось, якія Украіна, конечно, не захоча прымаць, але ці будуць сілы процістаяць такому варыянту. Так што, ну, вот такія мои развагі на гэты конт. Ну да, тут сапраўды можа быць як у сітуацыі з Афганістанам. То есть запусціў-то працэс выводу войскаў с Афганистана. Пришла, запустил Трамп, а вся ганьба досталась Байдену, который, ну, завершил это зусім непрыгожа и... Ну, завершил тое, что распачаў Трамп. Але можно было по-рознаму завершать, а не так ганебна, калі там уцекали и под обстрелами. Гэта ўжо в гэтым сэнсе вина Байдена, а запустил Трамп, да. Ну, я до того, что и тут запустить какую-нибудь з лепшых, может быть, меркаванняў, але нейкую фігню, а потым щось кінуць на іншых, там на свайго наступніка, на Зеленскага того ж самага, там яшчэ на кого-небудзь. Справа тым, што ён, вот помните, як мы вспоминали Лукашенко сёння, што Лукашенко в 94-м казаў: я запущу заводы. Ну і там в адзіным гэтым дэбатах, якія былі паміж ім і Кебічем уже пасля першага тура, Кебіч не вытрымал, кажа: а як вы это зробіце? Ну скажите, што, як вы зробіце? Он сказал: я ведаю як, я запущу. Вось. І не раскрывал планов. Так і Трамп, он не раскрывал планов. Мы не ведаем, что он может пропановать, что он хочет. Ну, Лукашенко ж правду сказал, запустил. Да як это реально ввогуле на сёння можна, ну, у гэтыя два бакі нейкае мірнае пагадненне, гэта прадугледжваць будзе, ну, нейкія радыкальныя саступкі ад цяперашняй пазіцыі альбо Киева, альбо Москвы. І, ну, толькі так это назіраецца. Альбо, ну, пасля нейкага прасоўвання на фронте таго ці іншага боку, як жа войны заканчваюцца, альбо пасля нейкага поўнага, ну, скажем так, перамогі аднаго з бакоў, альбо пасля поўнага, ну, скажем, ну, как всех сканчэння сил абодвух бакоў, як там Ірана-Іракская вайна шла 6 гадоў і без всякіх прасоўванняў асабліва, і скончылась таксама нічым. Зараз, ведаеце, все чысцей для нас это пуп земли, а на Захадзе многія эту расійскую-украінскую вайну параўноўваюць з Ірана-Іракскай вайной, якая была 70-80-е гады. Ну, можа быть, давай завяршаючы гэтую тэму, у дэкларацыі НАТО узгаданая Беларусь. Гэта што-нибудь азначаеце не? Ці это ў стылі, як Еўрапарламент любіць там што-нибудь там выказаць занепакоенасць і заклапочанасць і ўсё, і не больш за тое. Але гэта зусім іншае. Беларусь там названа, ну, як канкрэтна суагрэсарам з Расіі і сярод тых краінаў, якія дапамагаюць Расіі. Гэта дакладна 3: Паўночная Карея, Іран і Кітай. І гэта Беларусь в гэтым шэрагу. І гэта даволі сур'ёзна, ну, з пункту гледжання, што цяпер это афіцыйны дакумент НАТО, дэкларацыя, цяпер ва ўсіх, ну, скажем, ну, документах Беларусь і в практычных дзеяннях, якія вынікаюць з тых дакументаў, Беларусь будзе ўспрымацца як вораг НАТО. Тут уже ніякіх няма там адгаворак, недагаворак ці двух чытанняў там, а з пункту гледжання там рашэння нейкіх военно-стратэгічных пытанняў, куды там вылучаць войскі, там дзе іх ставіць, то Беларусь успрымаецца менавіта як стратэгічны праціўнік НАТО разам з Расіяй. Гэта адзін аспект, который будзе ўплываць на паліт. Другі аспект, на які звярнуў увагу, тут я фактычна вымушаны сказаць, што буду не то што адставаць, но першы гэта вот пракаментаваў недавно наш калега Юрый Драгахруст са Свабоды на сайце Салідарнасці. Ён якраз сказаў пра тое, што, ну, вось такая канстатацыя, яна, як ён лічыць, ну, можа быць, ён нават занадта жорстка гэта ацэніў, ну, часткова я з ім згодны. Яна, ну, з'яўляецца пэўным ударам для беларускага грамадства, беларускай дэмакратычнай супольнасці. То бок не было ніякага там, ну, што называецца, зноскі, адсылання на тое, што, маўляў, в Беларусі ёсць народ, дэмакратычныя сілы, якія на самой справе там супраць вайны, якія пярэчаць там рэжыму і якія, ну, не хочуць, каб Беларусь уцягвалась вось у гэтае процістаянне з НАТО.
То бок могло б быть, ну, хотя это все, ну, маловерагодно, но не было такого, что вот в Беларуси есть режим, как вот мы называем белорусский режим, менский режим, что, мовлял, нельзя называть там Беларусь супраць НАТО. Вот часом попрекают нас и журналистов, что не уживайте слово Беларусь, а уживайте слово режим, який в Беларусі, маўляў, что это не беларускі режим, ці там менскі режим, да. Так вот, НАТО, оно ужила слово Беларусь, оно не ужила слово Лукашенко, там, ці лукашенковский режим, вось, оно не написало в своей декларации, что в Беларусі есть хорошие демократичные силы, якія на самой справе представляют белорусский народ, а этот режим никого не представляет. И, ну, гэта реально, сапраўды, немагчыма такие оговорки, описки. Просто Беларусь, як держава, якой, ну, зараз де-факто кіруе вось гэтая ўлада, якая кіруе, она робіць такія крокі, як там размяшчэнне ядернай зброі в Беларусі, як гібридныя войны супраць членов НАТО з дапамогай мігрантаў і іншых прапагандысцкіх і іншых формаў. І НАТО констатуе, што Беларусь з'яўляецца ворагам НАТО, пры гэтым, ну, не в сваёй всяком разе дэкларацыі, не адзначаючы ніякія там наяўнасць дэмакратычных сілаў ці гэта памылка, гэта недапрацоўка, ці гэта такі дакумент, які гэта реальность даволі можа быть сумна для нас. Ну, я не знаю, хто мог бы спадзявацца, что будзе по-іншаму, я в всяком разе. Слухай, ну там же прысутнічала, наколькі я разумею, Тихановская, яны маглі паўплываць на фармулёўкі. И вот уявите себе ситуацию, прямая НАТО нейкі документ, вот все расписали, там Беларусь, Китай, Иран, Паўночная Корея, вораги НАТО, и тут нехта, ой, а вот Светлана Тихановская тут кажа, что беларусы они супраць России, давайте, может, улічым ее. Ну, вот это как-то мало реально, такого нет. В Иране так само есть оппозиция, какая живе на Заходе, в Китае есть диссиденты, и никто же в этих документах не кажа, что Китай вот противостоит НАТО и думая про свое там сусветное панаванне, але есть диссиденты в Китае, которые с этим не згодны. Вот таких вот двукосів нема в неких документах НАТО и ввогуле Захода. И памятаете, мы с тобой говорили на одним з, по-моему, с апошніх моих эфиров тут, где я казал, что вот все это будет пагаршацца, стаўленне да беларусаў як прадстаўнікоў, як грамадзян гэтай краіны, у якіх ёсць пашпарт, ці ўжо няма, і в цэлым. І мы абмяркоўвалі розныя рэчы, што з гэтага моманту адбылося. Вось на межы цяпер нельга правозіць там нейкія дываны ці што там яшчэ тэлефоны, паколькі што? Паколькі калі Беларусь нешта правязе праз польска-беларускую межу, гэта ўзмацніць, напэўна, расійскую военную машину. Не, ну, правязе там калбасу ці там калбасой і дыванамі-то можа не, а тэлефон-то разбяруць, і гэтыя платы пойдуць на ракеты. Іронія в тым, што, да, іронія можам іранізировать, але падыход не можа там нейкая Евросоюз альбо НАТО напісаць в сваіх документах, што да, мы павінны ўзмацняць санкцыі супраць Беларусі, але калбасу, дываны і тэлефоны мы беларусам дазволім. Вот ёсць больш стратэгічнае стаўленне, яны вораг супраць іх санкцыі. І гэта будзе панаваць. І гэта будзе та непрыемная рэальнасць, про якую, як я казаў, і, ну, не толькі я, шмат хто в нашым апошнім эфіры. І зараз гэта дэкларацыя НАТО пацвердзіла, што вот такое агульнае стаўленне як да Беларусі, як да, ну, нейкага інстытуцыі дзяржаўнага арганізма, яно будзе в документах існаваць, і тое, што, і больш за тое скажу, будзе вот все больш таких калізій, над якімі будуць смяяцца і якія будуць, ну, злыя языкі выкарыстоўваць, калі Тихановская будзе там кудысьці прыязджаць, пра штосьці там нібыта дамаўляцца, пра нейкія паслаўленні да беларусаў, а потым праз 2-3 тыдні будзе бац, нейкае рашэнне там ці вялікага органа там наднацыянальнага там НАТО ці Евразвяза, ці канкрэтнага органа гэтай краіны, у якіх гэтыя, ну, скажем, паслабленні для беларусаў будуць адмяняцца ці звужацца і гэтак далей. Гэта ўжо не раз адбывалася, і гэта, мне здаецца, будзе працягвацца, паколькі, ну, не можа кожная дзяржава увесь час прыдумляць нейкія выключэнні в двукосе, нешта папраўкі. Яна просто прымае рашэнне, вось, і гэта прасцей для бюракратыі, нейкая адна стратэгічная лінія, што Беларусь это вораг, што беларусы будуць ураўноўваць з расейцамі, дзякуючы палітыцы Лукашэнкі, а вот гэтыя выключэнні кожны раз Тихановскай прыйдзецца выбіваць, і не кожны раз это будзе паспяхова. І, ну,
калі ўжо казаць про тое что будуць казаць, то есть гэта недапрацоўкі ціхановскай офіса і ўвогуле лідараў дэмсіл, а вот прыйдуць іншыя людзі. Нет, тут ничего не заробіш. Это реальность, это, ну, калі казалі, что там вводзяць захад санкцыі там пасля самалёта ці пасля пачатку вайны, это нават не было бы, не існавала бы там офісу ціхановскай ці любых іншых дэмакратычных сіл, яны бы то вялі. То бок тут такая рэч стратэгічная, дзе просто на існаванне вось беларускіх дэмакратычных сілаў не звяртаецца ўвагі в стратэгічным сэнсе. Вот у больш канкрэтных там тактычных кого-то там студэнтаў там адрозніваць беларускіх ад расейцаў ці там адрозніваць беларусаў, што в Польше, напрыклад, яшчэ ну нармальна дастаткова в этом сэнсе, там в Літве трошки по-іншаму, і за гэтыя дробязі вот можна і варта і трэба змагацца, но стратэгічна это не зменіш. Дарэчы, калі ўжо там стаўленне асабіст, ну как бы краін нацыянальна, а не наднацыянальных органаў, сітуацыя Польшчы. Буквально учора ці заўчора была інфармацыя про тое, что по замове выдання Жэч Пасполіта было праведзена апытанне у Польшчы, і паводле гэтага апытання амаль 72% апытаных выступаюць за поўнае перакрыццё чыгуначных грузаперавозак праз беларускую польскую мяжу. Гэта атрымліваецца, что польскае грамадства ну фактычна згоднае с таким закрыццём. Да. І чым это можа скончыцца? Закрыццём можа скончыцца, да, але больш паговорым можа пра феномен вот грамадскай думкі, які памятаюць, як пачалася вайна, як беларусаў многіх просто да болю, да разрыву там душы і нерваў, ну скажем так, абурала ці здзіўляла гэта сацыялогія, якая была в Украіне, где украинцы адразу там, что вот белорусы вораги, как там это, ну ладно, не будем эти мемы повторять про нехороших белорусов, какие-то сгучали в украинских социальных сетках. Руками ракеты не ловят. Ну да, слово матное там было про белорусы, я про это кажу. А сенс тым, что сапраўды было негатыўнае стаўленне адразу і пасля пачатку вайны, і гэта кажа про тое, что ну вось феномен грамадскага стаўлення, это як это частка тела, нос, фрукт, яблык, там баскетболист, Джордан. Я вот Джордан не люблю, я люблю Мэджика Джонсона и Ларри Бёрда. Але про тое, што людзі, где не маюць нейкіх глыбокіх ведаў, іх трэба нейкі кароткі, маленькі і зразумелы найпрасцейшы адказ, да? Вось. І в дадзеным выпадку масавая свядомасць так і пабудавана, она не можа бачыць, ну, скажем, вот весёлку, вот маецца на увазе, розныя колеры, она бачыць дастаткова чорна-белыя некаторыя пытанні, у якіх она глыбока не разбіраецца. А глыбока разбірацца могуць, ну, некалькі процентаў, якія этой тэмы цікавяцца максімум. Астатнія да нейкіх тэмаў, не звязаных з іхнім жыццём, маюць даволі, ну, паверхоўнае простае меркаванне, і таму выбіраюць нейкі просты адказ. І вот таму украінцы адразу, не гледзячы на все наши тут пратэсты і падтрымку Украіны, яны ўспрынялі беларусаў як ворагаў. Так і зараз, што ведаюць палякі? Многія людзі пішуць в сацыяльных сетках, што там кантактуючы з палякамі, яны просто ўражаны, наколькі палякі ўжо забылі альбо не ведалі нават пра 20-й год і пра цяперашнюю рэальнасць. Яны так вот здзіўляючыся, калі ім расказваюць пра тое, што Беларусі саджаюць за лайкі, палітычныя зняволены, якіх больш, чым в Польшы было падчас салідарнасці. Большасць гэта не ведае. Гэта прэса і пісала, асабліва там 20-м годзе пісала пра пратэсты, а уже рэпрэсіі, которые ідуць там з 22-го, такія мас 21-го, яны, ну, вось гэта пра это менш пішацца, это уже не такая для навінаў тэма, она як балота, она засмоктвае на кожны дзень. Вось. І палякі не уяўляюць эту сітуацыю. І яны што такое уяўляюць? Што ёсць мігранцкі крызіс, што Беларусь закідывае мігрантаў, которые забіваюць польскіх памежнікаў. Пасля гэтай смерці это асабліва абастрылася. Ёсць Лукашенко, які полны вассал Кремля, які размяшчае в Беларусі расійскую ядерную зброю,
вот что ім трэба ведаць для того, каб вот гэтыя 70% яны вот такое меркаванне мелі. Гэта для іх галоўнае што пытанне бяспекі і эканомікі, піраміда Маслоў. Вось, і гэта, ну, я нават это не без іроніі, і не, я это констатую як, ну, просто самае натуральнае, што только можа быць. І я прызнаюся з гэтых лічбаў, ну, не здзівіўся, вот, і абсалютна пры тым ведаючы вось як это все адбываецца, ну, гэта дастаткова натуральна, што вот у палякаў, ну, такое стаўленне да краіны Беларусь, якая што робіць то, што вот в Беларусі ёсць, ну, апозіцыя, беларусы, якія сюды паўцікалі, яны ведаюць, ну, не так шмат процентаў, нават тыя, которые ведаюць, ну, як это можа паўплываць на афіцыйную стаўленне да Беларусі. Яны бачаць вот тыя дзве рэчы, як я сказал, пагроза з боку мігрантаў, пагроза вайны з боку беларускай тэрыторыі. Давай яшчэ две тэмы коротко закранем, не так шмат часу у нас засталося. Першая тэма, мне б хацелася твоё меркаванне, твоё бачанне сітуацыі з вызваленнем палітвязняў. Вот што табе ў гэтым бачыцца? Гэта разовая акцыя дзеля нейкіх мэтаў, ну, умоўна там, каб сустрэцца з Гутэрышам. Ці гэта ўсё ж таки першы крок на шляху? Нет, это безумоўна разовая акцыя. Ніякай змены палітыкі няма. Разовая акцыя, которую, ну, яшчэ мы не все ведаем і штосьці мы даведаемся, чаму была прысвечана. Нават апошні інтэрв'ю аднаго з амерыканскіх прадстаўнікоў на Свабодзе было, дзе ён сказаў, што, ну, так, намекнуў, што так, амерыканскі бок прымаў в гэтым удзел, але не можа раскрыць, так сказать, на якіх умовах і што это было. А тое, што Лукашенко стрэлся з старшынём ААН Кудэрасам, гэта даволі цікавая історыя ў тым сэнсе, што ці не ўпершыню, ну, даволі рэдка пасля сустрэчы з ім, ну, Гутэрас сустрэлся з усімі прадстаўнікамі, ён быў на этом шосе, так, на саміце Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, і сустрэлся з усімі кіраўнікамі тых краін, якія там былі. Але толькі з нагоды сустрэчы з Лукашэнкам ААН выпусціла спецыяльнае камуніке. Вось, в астатніх камуніке она просто там сказала, што ён сустрэлся з такімі-то прэзідэнтамі, там яны плённа пагаварылі пра все праблемы, нават праблем не было, яны просто там віталі іх і там падтрымалі іх ва ўсім. А вот толькі з Лукашэнкам менавіта прэс-служба ААН выпусціла такое камуніке, што сустрэча адбылася, яны адзначылі па ініцыятыве Лукашэнкі, і што падчас гэтай сустрэчы былі паднятыя пытанні, у тым ліку там вось правоў чалавека ў Беларусі і так далей. Гэта, ну, ААН даволі ж такая структура невінная, она абсолютно бяспечная, і нават яна тут выпускае такое, где пра гэта нагадвае. То бок гэта, кажа, сапраўды дзве рэчы. І нават ужо беларуская МЗС, Міністэрства закардонных спраў, вступила в такую дыскусію з ААН, где стала даваць сваю версію гэтай сустрэчы, маўляла, нам не надта і хацелася гэта там ААН. То есть такая адбылася вот перастрэлка, скажем, рытарычная, про то, што кажется, сапраўды гэта трэба было Менску, і там былі нейкія, ну, сделка, дамоўленасці. Конкретно я не той человек, который будзе нешта гадаць, ведаеш, я не люблю про то, что не ведаю гаварыць, але, ну, ясно, что пазней мы даведаемся, мы нават не ведаем прозвішчах тых людзей і не ведаем паводле якога прынцыпа яны вызваляліся. Вось, ну, явно не паводле гуманітарнага прынцыпа, бо людзі уже прааналізавалі, что там няма такога, что вось ты, хто ведае, там праваабаронцы, няма такога, что самых выпускалі хворых там ці по нейкаму адным артыкуле там была нейкая салянка. Ну, то бок, адказваючы на пытанне, адназначна можна сказаць, што гэта нейкая адзінкавая акцыя пад нейкую канкрэтную мэту, магчыма, сустрэча з Гутэрашам, магчыма, нешта большее, вот, але гэта не азначае новай палітыкі Менска ні ў якім разе. Паколькі в той жа дні, ну, мы ведаем, колькі новых палітвязняў прызначылі, і суды ідуць, ну, сэнсе пасадзілі, і іх праваабаронцы прызналі палітвязнямі, і ідуць новыя суды з не меншай перыядычнасцю, чым было раней. Ну так, да, ніяк не паўплывала гэта на агульную сітуацыю, на агульны падыход, таму, на жаль, можа быць, я сапраўды тут з табой пагаджуся, што это выглядае на разовую акцыю, а не на пачатак нейкага гуманнага працэсу.
яшчэ одну тэму хотел бы закрануть у працяг тэмы того, что от той же самой дэкларацыя НАТО, на якую не змаглі паўплываць, пагаршэнне стаўлення да беларусаў у Беларусі і ролі дэмакратычных сілаў, якая таксама змяншаецца, і яны не могуць адстаяць інтарэсы беларусаў у дзяржавах, у якіх беларусы знаходзяцца на фоне того, что ёсць нацыянальныя інтарэсы. І тут вот іншыя структуры беларускія, тая ж самая координацыйная рада. Нарэшце яны дайшлі до того, что былі выбраныя, прызначаны, выбраны. Я все ж таки... Да. Неполиткорректная оговорка. Да. Я не договорил, так что все нормально. Выбраныя віцэ-спікерка і спікерка координацыйнай рады. Шмат дыскусій, сам працэс гэты таксама нарадзіў там унутры. Там вплоть до... вынікі? Нет, я люблю сам працэс. І нават аказалася, што і сам працэс не любяць, таму што аказваецца, калі большасць у парламенце, умоўным протапарламенце, нейкай структуры і прасоўвае свайго кандыдата, это оказывается недемократычна, аўтарытарна і гэтак далей. Ну, прыйдзе Кныровіч, он это все про аўтарытарызм ведае, он все раскажа. Ну да. Да, ну спадзяюся, что выслухоўваць гэта давядзецца Свярдлову, а не мне. Ну, так что мне прасцей, как бы цяжка выслухоўваць людзей, якія дэманструюць неведанне працы парламенцкіх усіх працэдураў. Але тым не менш, сама гэтая сітуацыя, якія ўражанні ў цябе? Ну, сапраўды, большасць какая... Ну, при всех наших умовностях, мы будем говорить, перемогла на выборах, Дукось, але, ну, можно сказать, и без Дукося, все-таки выборы были при наших умовах в Координационную раду, и колькі б не приняло дело, але выбрали кандидатов, депутатов, все могли представить свои позиции, довольно активно представляли, и перемогла одна сила, да, блок Латушки пераважна, и она в координации с іншими, якія таксама з ёй вступили в такі хаурус політычны, абрали, ну, скажем так, себе спикеров и вице-спикеров. При тым, что, ну, то, что можно назвать оппозицией, это блок Прокопьева, Егорова, Кныровича, будем так говорить, ён ничего не вылучал, поколькі вот покрыўдаўся, что гэтые большасць, она как бы хоча выбраць, а кого большасць павінна выбраць, як не того, кто сказала меньшасць. Ну да, гэта так не бывае. И в этом сенсе, раз мы вспоминаем 94 год, то вот можно уже будзе, ну, конечно, все параллели умоўныя, и ни в якім разе, ни, тым больш не в палітычным сенсе, але можно вот уявіць, что блок Прокопьева, Егорова, Кныровича будзе играть роль вот оппозиции БНФ в Верховном Совете, которая меньшасць. Они, правда, процентов 10 представляли, а здаецца, у Кныровича, Прокопьева, Егорова трошки больше. Вот. Але, ну да, меншасць яна ж не заўсёды, што ее ігнаруюць. І гэта, калі, я не знаю, што конкретно там ты іранізіруеш нагоды выказвання Кныровіча, з якіх конкретно, але что можно сказать, что конструктивно есть в ягоных неких критиках, что нельзя зусім игноровать меньшасць. Что значит, вот есть разные силы, для чего они представлены? Каб и гэтые думки гэтых сил неяк были представлены. В тым ліку, напрыклад, ну, при выборах неких органов кіроўных, напрыклад, памятаеце, Верховная Сада Беларусі, як абралі, большасць была номенклатурная, они абралі Дементея старшынём, а представника демократычнай меньшасці Станіслава Шушкевича намеснікам старшыні. Вот такое было. И так заўсёды было там во всех комиссиях. Был кіраўнік, ну, звычайно, представник от номенклатурной большасці, а намеснік комиссии там. А в некоторых комиссиях нават демократычныя были кіраўнікі таких там по культуре, адукации, вот это отдали нават демократам в Верховном Совете. То бок его можно рацию знайсці в тым, что гэта большасць не павінна толькі вот так в Координационной раде. Мы вырашаем, мы больше, теперь мы вырашаем все, что мы хотим, а вас мы игноруем. Ну, гэта как бы не вельмі прыгожа. Хаця з іншага боку гэта, ну, падыход, напрыклад, в некаторых заходніх краінах ёсць кааліцыі ва ўрадзе, калі там ствараюць, ну, як в Германии была коалиция в свой час, ну, самых галоўных оппонентов, социал-демократы и Христианский союз, да, то есть Меркель там вступала с социал-демократами в коалицию, они створали урад, две наибольш, ну, скажем, идейно противоположные партии, такое бывает, але в целом гэта в Европе, а в Америце там, умовно, скажем, пераможца
атрымлівае все. Прыходзяць да ўлады дэмакраты, весь урад дэмакратычны, ніякіх рэспубліканцаў. Прыходзяць рэспубліканцы, і 50% как бы насельніцтва ігнаруецца, паколькі гэтыя 4 гады кіруе гэтая партыя. Потым яна прайграе 4 гады гэта. То есть два варыянта ёсць в сусветнай палітыцы. Так вось, які у нас выбраць, вот раз мы перамаглі, а вас мы ігнаруем, ну, можа быть, это не зусім еўрапейская традыцыя. Можа быть, все-таки трэба ўлічваць меркаванне меншасці. Ну, але калі казаць пра выбары старшынь, я хацеў бы звярнуць на іншы пазітыўны момант, што выбралі 2 жанчын. Вось. І наколькі это перамога всего хорошего, за што мы выступаем. Вось. Гэта перамога той самай разнастайнасці, той самых правільных, паліткарэктных. І памятаеце, калі толькі на першым з'ездзе как бы вот Ціхановская, калі прызначылі, што будзе кабінет, і Ціхановская прадставіла гэты кабінет свой першы, то адразу ж людзі на феміністкі напісалі там шмат крытычных заўваг, што как это в кабінеце ніводнай жанчыны. Там был Кавалевскі, Сахайшчык, вось, а жанчын не было. І все, і это была просто для іх драма кардынальная. А потым уже пачалі запрашаць, паслухалі іх, пачалі запрашаць жанчын адразу змаганне з рэжымам палепшылось. Ведаеце, як запрасілі Зарэцкую спачатку, ну потым аказалось, што она не зусім такая уж правільная, Зарэцкую адхілілі, ну потым вот яшчэ Гарбунова, Коўшык, і адразу ўзровень вось менавіта працы кабінету адразу павялічылася і палепшылася, калі з'явіліся жанчыны. Так што в гэтым сэнсе то, што жанчыны ўзначальваюць Коордынацыйную раду, адразу кажа, што ўзровень прыняцця рашэння ўсяго будзе на максімальна высокім узроўні. Я думаю, с вами пагадзіцеся. Чамусьці у мяне вот было такое вот смутнае ўражанне, что вот, ну вот як у мяне выказванне наконт Кныровіча, так у вас вот наконт кіраўніцтва абранага Коордынацыйнай рады. То есть вы пачулі нейкія там элемент іроніі в гэтым? Да, дзесьці нават элемент нейкага пэўнага такого вот сарказма. Да, сарказм. Але сапраўды, калі уж па шчырасці смешна казаць, ну вот это люди, которым важно гэта, вот нам с тобой, напрыклад, не важно, мне хоть все жанчыны будуць там, важно, что люди каб рабілі справу, і только рад, калі там асабліва в сітуацыі, хоть бы ва ўсіх еўрапейскіх краінах былі кіраўніцы жанчыны, мне это ніколі не будзе, ці там на трыбуне будзе вот нейк выступаць 10 жанчын, мне это ніколі не будзе хваляваць, калі яны гэтага спецыялісткі заслугоўваюць. Але ж тут ёсць такая, ну скажем, манера, такая частка людзей, як называю людзі з моноідэі, которым не важно ехать, им важно шашечки, которые не звяртаюць увагу на ідэю, а звяртаюць увагу колькі на трыбуне мужчын, колькі жанчын, колькі в нейкім кіроўным органе мужчын і жанчын. Іх только это хвалюе. Іх не хвалюе, што этот орган прымае рашэнне, як ён дзейнічае. Ну, вот трошки моя іронія накіравана в бок таких не зусім адэкватных людзей. Ну, я таксама, в прынцыпе, падтрымліваюся такой пазіцыі, што галоўнае, што чалавек умее, можа і на што здольны, а які ў яго гендер, гэта ўжо как бы другое. Тым не менш, я зраблю невялічкі анонс. У аўторак 13 па Варшаве, 14 па Вільні, Мінску у нас у эфіры будуць спікерка Коордынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава і віцэ-спікерка Коордынацыйнай жа ж рады Стася Гліннік. Так што, калі ласка, далучайцеся і задавайце свае пытанні. Пазначце ў календарыку аўторак 13 гадзіна, ну альбо 14. Тут як каму зручней. Ну а с Віталём мы развітваемся с удзячнасцю за выдатны, як звычайна, эфир. Віталь Цыганкоў, подписывайтеся на яго телеграм-канал. YouTube канал он сабе пакуль што не завёў, але спадзяюся ў хуткім часе. Але чакаем вяртання на Белсат, ну і читаем яго на Радыё Свабода і слухаем его там же. Дзякуй вялікі, слухайте, глядзіце, подписывайтеся, беражыце сябе, жыве Беларусь. Жыве, дзякуй.